Адных толькі амбіцый змагацца за званне першай сталічнай прыгажуні, якая мае ў пашпарце адзнаку пра замужжа, вельмі мала. Ганаровы тытул – гэта адзнака за сукупнасць шэрагу якасцяў – харызмы, эрудыцыі, таленту, нават кулінарнага майстэрства. Пасля перажытага хвалявання дзеліцца ўражаннямі Ганна Іванюк. Маці дваіх дзяцей, кабрынчанка прызнаецца, заваёўвала суддзяў шчырасцю. Пра прыродную прыгажосць ані слова, але ў маладой жанчыны атрымалася скарыць не толькі суддзяў. Пра тое сведчаць заваяваныя народныя намінацыі «Місіс Інстаграм» і «Місіс глядацкіх сімпатый». На таких конкурсах я работала визажистом, и ну, мне, наверное, больше нравилось работать за кадром. Но в 2016 году это было каким-то, наверное, толчком. Мне девочки спросили: «Аня, почему ты не участвуешь?» А я говорю: «Ну как, я уже взрослая, я не могу участвовать в таких конкурсах». Я думала, что такие конкурсы только для незамужних и ограничения по возрасту. И они мне сказали, что есть «Миссис». І там возраст до 45 лет. В этом году мне 40. За ганаровае званне «Місіс Мінск» сёлета змагаліся дзясяткі прыгажунь з розных куткоў краіны. Але ў фінал пашчасціла ўвайсці толькі 16 прэтэндэнткам на тытул. Ганна Іванюк уварвалася ў топ-5 найлепшых і стала ўладальніцай спецыяльнага прыза – запрашэння на фотаздымкі для вядомага амерыканскага брэнда. Фэшн-съемка в Москве для глянцевого журнала такого бренда, по-моему, это был самый достойный приз. И когда я его получила, и я получила это не просто от наших жюри, а от московских партнеров. То есть это они меня выбирали, мне было очень приятно. Яркая і эфектная брунетка, паспяховы майстар-візажыст на працягу 10 гадоў неаднаразова была прызёрам чэмпіянатаў Беларусі ў гэтай сферы. Паспявае займацца і дабрачыннасцю, але не гэтае. Таленты азначае сама Ганна, а талент – быць маці. Самым главным своим талантом я считаю талант быть мамой. Потому что, смотря на своих детей и получая столько любви от них, я понимаю, что это мой самый главный талант. Менавіта старэйшы сын пераканаў маці ўзяць удзел у сталічным конкурсе прыгажосці, а потым разам з сястрой склаў галоўную групу падтрымкі. Я очень переживал за маму свою, я очень ее люблю. Она очень была долго в Минске, мы скучали по ней. Она заняла место в топ-5. Дэфіле на вялікай сцэне, конкурсы і клопаты ў мінулым. Пра яркую падзею напамінаюць кароны і стужкі. У родным Кобрыне Ганна Іванюк займаецца любімай справай і паспявае сачыць за навінамі сябровак. А зусім не суперніц па конкурсе, а яшчэ за навінамі новых праектаў. Ці мала, раптам нешта цікавае. Сафія Бережная, Александр Сівіскі, тэлерадыёкампанія «Брэст».